Кидок праз спину, выведение з раўнавагі, прымянение болевага прыёму. У барацьбе перамога гэта не проста перавага мацнейшага. Гэта тактычны разлік, да якога трэба падыходзіць з халодным розумам. У Беларусі колькасць жадаючых займацца рознымі відамі барацьбы расце з кожным годам. Перавага аддаецца вольнай і грэка-рымскай. Это 11-й турнир у нас по счету, уже он традиционный. В памяти первого героя Беларуси Владимира Карвата. Мы проводим этот турнир для патриотического воспитания молодежи. У турніры прынялі ўдзел юныя спартсмены з розных краін свету у 11 вагавых катэгорыях. Андрэй Бахур прывёз сваю каманду з Бярозы. Яго барцы самыя малодшыя сярод усіх удзельнікаў. Ім па 10-12 гадоў. Мы приехали сюда, чтобы получить прежде всего эмоциональное, моральное состояние устойчивости, чтобы ребята могли в любой обстановке чувствовать себя спокойно. Ну, естественно, как каждому тренеру, каждому спортсмену хочется победить. Я борьбой занимаюсь 2,5 года, и я ее выбрал, потому что там можно поделать броски, забегания, перевороты. И я, когда первый раз пошел, и мне понравилось. Юныя барцы з Украіны прымаюць удзел ва ўсіх падобных турнірах. Падапечныя Андрэя Мартынца ўжо займалі месца на п'едэстале. Задача на гэтае спаборніцтвы выступіць не горш, чым у мінулым годзе. Тепло принимают, очень приятно общаться, вообще с братьями-белорусами, с тренерским составом так вообще хорошо. И их стараемся приглашать на свои турниры на Украину. Тоже приезжают, участвуют, тоже возят и медали, и кубки. Арына Жыткевіч ужо 3-й год займаецца барацьбой. На выбар дзяўчынкі паўплываў яе бацька, прафесійны трэнер. Па словах Арыны, заняцце барацьбой спрыяе паляпшэнню фізічнай падрыхтоўкі. Яна ўжо дасягала высокіх вынікаў на спартакіядах і рэспубліканскіх спаборніцтвах. Это достаточно эмоциональный вид спорта, потому что каждая победа очень значима для меня, а каждое поражение может довести даже до слез, так как ты стараешься на протяжении нескольких месяцев, готовишься к соревнованиям. Арганізатары турніру падрыхтавалі для ўсіх удзельнікаў памятныя прызы і падарункі. Кожны з юных барцоў атрымаў медаль і грамату. У наступным годзе плануецца пашырэнне колькасці краін удзельніц. Руслан Галах, Анастасія Цукун, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».